Другі з'езд вучоных пройдзе ў Мінску 12-13 снежня, з чым на яго едуць навукоўцы Віцебскай вобласці. У Віцебску праспект будаўнікоў з мікрараёнам Білева плануюць злучыць у 2019 годзе. На пляцоўцы вядуць работы адразу 10 падрадных арганізацый. Адны дарогі будуюць, а іншыя разбіваюць. Жыхары вуліцы Камунальнай у вёсцы Старое Сяло Віцебскага раёна б'юць трывогу. Дабрацца да іх не можа ні хуткая, ні пажарная. Такім будзе сённяшні выпуск. Гэта навіны Віцебскай вобласці. У студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Стратэгіі і задачы развіцця навукі Беларусі да 2040 года прадставяць на другім з'ездзе вучоных 12-13 снежня ў Мінску. Больш за 2500 дэлегатаў, у тым ліку каля 500 замежных гасцей. Каля 100 навукоўцаў прадставяць на гэтым форуме Віцебскую вобласць. З работай маладых вучоных дэлегатаў з'езду пазнаёмілася Юлія Устінова. Год навукі ў Беларусі адзначыўся шэрагам знакавых адкрыццяў і падзей. Час падводзіць вынікі працы. Патэнт на вынаходства атрымала сёлета дацэнт кафедры фармакагнозіі Віцебскага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта Наталля Каражан. Малады вучоны займаецца укараненнем новай крыніцы патрэбнага супрацьалергеннага сродку. Дзякуючы яе рацыяналізатарскім прапановам, у аптэках можна набыць новыя лекавыя сродкі з айчыннай экалагічна чыстай сыравіны. В этом году, в год науки, мы получили патент на получение отдельных соединений с выраженной противоаллергической активностью из растительного сырья. И на сегодняшний день занимаемся возможностью реализации их через производство с целью разработки новых лекарственных средств. Студэнцкае навуковае таварыства медыцынскага універсітэта сёлета адзначыла 70годдзе ідэі і распрацоўкі маладых вучоных на ўсіх этапах, пачынаючы ад задумы і планавання навуковага даследавання да яго абароны і рэалізацыі на практыцы, кіраўніцтва ВНУ актыўна падтрымлівае, арганізуе форумы для міжнароднага супрацоўніцтва. И молодые ученые, студенты, и наши маститые профессора, конечно, занимались в этом году активно очень научно-исследовательской деятельностью. Мы постоянно участвовали в различных конкурсах, выигрывали гранты, были новые достижения, очень много публикаций. Павысіць эфектыўнасць дыягностыкі і лячэння, скараціць выдаткі, атрымаць эканамічны эфект. Загадчык кафедры стаматалогіі дзіцячага ўзросту Віцебскага медыцынскага універсітэта Арына Кабанова займаецца новымі метадамі дыягностыкі і лячэння захворванняў сківічна-тварнай вобласці. Арына, старшыня Савета маладых вучоных ВНУ, рыхтуецца прыняць удзел у з'ездзе. Будут представлены наиболее выдающиеся и значимые на мировом уровне признанные научные достижения. Это для меня будет очень интересно и полезно узнать, к чему стоит стремиться, как двигаться дальше и на кого равняться. Это толчок для дальнейшего нашего развития. С одной стороны, будем участвовать в конференции по медицинским фармацевтическим наукам. А с другой стороны, безусловно, надеемся на поддержку и реализацию какой-то наших проектов со стороны государства. У другім з'ездзе вучоных Беларусі прымуць удзел вядомыя навукоўцы саюзнай дзяржавы СНД, вядучых замежных акадэмій навук, сусветных навукова-даследчых арганізацый і цэнтраў. Спектр работы ад біятэхналогій да інавацый у аграпрамысловым комплексе. Асаблівая ўвага моладзі, акцэнт на развіццё тэхналогій. Менавіта лічбавыя тэхналогіі і развіццё нанаіндустрыяльнага комплексу асноўныя задачы стратэгіі развіцця навукі ў Беларусі. У праекце стратэгіі навука і тэхналогіі 2018-2040 тры асноўныя напрамкі – IT-тэхналогіі, новая індустрыяльная сфера і грамадства, якое павінна існаваць у гэтых рэаліях. Юлія Устінова, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. У Віцебску праспект будаўнікоў з мікрараёнам Білева плануюць злучыць у 2019 годзе. У адпаведнасці з генеральным планам развіцця абласнога цэнтра магістраль працягнецца да вуліцы Караткевіча. Зараз на пляцоўцы актыўна вядуць работы адразу 10 падрадных арганізацый. Задача нумар 1 – вынас інжынерных камунікацый, газа- і водаправода, цеплатрасы, электрасетак. Поўным ходам ідуць работы і на падземным пераходзе на скрыжаванні вуліцы Петруся-Броўкі і праспекта будаўнікоў. Тэму працягне Віктор Праліч. Гэта зараз праспект будаўнікоў у раёне тэлезавода заканчваецца, аднак над яго працягам кожны дзень актыўна працуюць каля 60 чалавек. Работы на будучай дарожнай артэрыі вядуцца адразу з двух бакоў, з мікрараёна Білева і існуючай магістралі. Сустрэнуцца будаўнічыя брыгады на чыгуначным перагоне. Проектом предусмотрено устройство дорожного насыпи и устройство асфальтобетонного покрытия под будущим мостовым сооружением.
То есть железнодорожное полотно останется в тех же отметках, как и на сегодняшний день. Зусім новы выгляд набудзе і даўно набіўшы аскоміну падземны пераход для завода «Віцязь». Даўгабуд з минулага стагоддзя завершаць. З'явіцца дадатковы праход, які злучыць два бакі новага праспекта. Адраджэннем займаюцца спецыялісты Витебск-Аблсельбуда. В нижнем участке подземного перехода установлен дренажный насос, который в течение, наверное, 10 дней была откачана вода. И сейчас при наполнении его, наполняется он несущественно. При наступлении, я думаю, благоприятного периода, это весна, начнутся работы по этому 8-му этапу. И в течение, я думаю, лета-весны данный участок будет закончен полностью. То есть 6-й этап нового строительства и 8-й этап восстановления старого. По праекце шырыня новой трассы складзе каля 12,5 метраў у абодвух напрамках. У планах зрабіць шырокімі і тратуары, акрамя таго, з'явяцца веладарожкі. Праект у лісце чакання і супрацоўнікаў ДАИ. Введение в эксплуатацию участка дороги, соединяющего проспект Строителей с улицы генерала Ивановского, позволит снизить нагрузку транспортного потока на проезжую часть проспекта Московского с микрорайона Билево в утреннее и вечернее время. Также на данном пересечении будет введен в эксплуатацию подземный пешеходный переход, что позволит исключить движение пешеходов по проезжей части и максимально позволит обеспечить безопасность дорожного движения. Працягнуць праспект будаўнікоў усяго толькі на 1 кіламетр. Але і гэтага невялікага адрэзка будзе дастаткова, каб разгрузіць праблемны Маскоўскі праспект. Дарэчы, гэта самая папулярная дарожная артэрыя, якая звязвае 30-тысячны жылы мікрараён Білева з цэнтрам Віцебска. Віктор Праліч, Леонид Табола, навіны Віцебск. Адны дарогі будуюць, а другія разбіваюць і не рамантуюць. Вось уже 2 месяцы жыхары вуліцы Камунальнай у вёсцы Старое сяло Віцебскага района б'юць трывогу. Дабрацца да іх не можа ні хуткая, ні пажарная, а пешшу можна прайсці толькі ў гумавых ботах. За дапамогай яны звярнуліся на гарачую лінію тэлерадыёкампаніі «Віцебск». Хто выправіць сітуацыю, разбіралася наш корэспандэнт Інна Кірыенкова. Для того, чтобы на машине проехать, он сходил лопатой. Они там даже не заровняли. Он разровнял, чтобы не проваливаться, чтобы проехать. Вось уже 2 месяцы жыхары вуліцы Камунальныя жывуць як на бязлюдным востраве. На дарогу не ступіць, можна загразнуць, скардзяцца людзі. Вялікагрузныя мазы прадпрыемства «Віцебскводаканал» размалацілі дарогу так, што ад былой гравейкі нічога не засталося. Зараз на машыне не праехаць. Людзі дабіраюцца толькі пешшу, а жывуць тут у асноўным пенсіянеры. Доезжают до магазина, останавливаются, идут пешком сюда. А мы все больные, все. Я 2 инсульта принесла. То есть, кажется, скорую вызываем очень часто. А скоро, если не пошел встретить кто-нибудь туда на перекресток, то скоро не найдет дорогу. А объедет все улицы, чтобы найти эту коммунальную. Я звонил на горячую линию облсполкома, я на райисполком на сельсовет на райисполком. І замкнутый круг получается. Вінаватага знайшлі, пасадзейнічаў сельсавет і абавязаў Віцебскводаканал адрамантаваць дарогу. Людзі абураныя таким ремонтом, называется подсыпали. Частично мы начали выполнять работы после того, как начали обращаться местные жители. Работы были приостановлены из-за сырой погоды. Сейчас вот немножко приморозило, на этой неделе работы продолжатся. Я думаю, не так много надо каких-то сил и затрат для того, чтобы поправить данную дорогу. Подвезем песочную, сделаем подушку и сверху немножко подщебеним для того, чтобы снять вот эти колеи. На тэрыторыі Лятчанскага сельсавета 30 населеных пунктаў, і ў большасці з іх менавіта стан дарог выклікае самыя вялікія нараканні ў жыхароў. Будут производиться работы по ремонту дорог, где по возможности, как бы с поступлением средств. В план включаем. Здесь водоканал как бы обещал, просто еще раз повторю, что из-за погодных условий была работа приостановлена. Поэтому доделаю, все сделаю. По возможности все делаем, будем реагировать на каждую жалобу и принимать меры. Жыхарам застаецца спадзявацца, што абяцанне будзе выканана, і па вуліцы без праблем праедуць хуткая альбо ратаўнікі. Але чаму адразу пасля завяршэння работ дарогу не аднавілі? Грошай не хапіла, а можа добрасумленнасці і павагі да людзей? Інна Кірыенкова, Александр Прыстаўка, навіны, Віцебскі раён.
Да іншых тэм. Міжнародны фестываль імя Івана Салярцінскага сёння ўрачыста адкрыўся ў Віцебску. Распачалі яго навуковыя чытанні, прысвечаныя 115годдзю знакамітага земляка-музыказнаўцы. У іх прынялі ўдзел навукоўцы з Беларусі, Расіі і Латвіі. Вядучы архівіст Дзяржаўнага архіва Віцебскай вобласці Святлана Месаедова пазнаёміла слухачоў з новымі звесткамі аб прафесійнай дзейнасці Салярцінскага ў Віцебску. Дырэктар музея гісторыі Невеля Людмила Максімоўская распавяла новыя факты аб літаратурна-музычным жыцці Ленінграда 30-70-х гадоў 20-го стагоддзя, калі там працаваў Иван Солярцинский. Мой доклад посвящен теме сотрудничества педагогов и учащихся Витебского народного художественного училища и Витебской народной консерватории. Очень много фактов и личных биографий связывают эти оба заведения, которые являются китами, на которых строилась культурная жизнь в Витебске 100 лет назад, и они являются легендами из учреждения до сих пор. К примеру, всем известно, что Народную консерваторию первым директором был Малько, и именно его падчерица Наталья Иванова, она училась в Витебском народном художественном училище, была членом УНАВИС, активным членом УНАВИС, ее работы сохранились. И вот такие различного рода факты заинтересовали меня. Во второй день прозвучит имя величайшего композитора, исследователя. Это Игорь Федорович Стравинский, которому также этот год юбилейный. Мы знаем, что предки этого композитора, отец его происходит из белорусских земель. То есть вот такое сплетение имен, сплетение высоких каких-то таких событий, да, будут посвящены наши научные чтения. Сапраўдным падарункам для віцебскай публікі стала выступленне славутага дзяржаўнага акадэмічнага сімфанічнага аркестра Беларусі, які сёлета адзначае сваё 90-годдзе. У канцэртнай праграме гучалі малавядомыя творы беларускіх кампазітараў, якія сталі для прыхільнікаў класічнай музыкі сапраўдным адкрыццём. Колькі слоў аб спорце. У абласным цэнтры стартаваў 8-й адкрыты гарадскі турнір па водным пола памяці воіна-інтэрнацыяналіста гвардыі палкоўніка Віталя Забабурына. Спаборніцтвы сабралі 8 каманд. Канкурэнцыю беларускім дружынам складаюць ватэрпольныя калектывы з Расіі і Малдовы. Якім чынам разгортваецца барацьба на воднай гладзі басейна «Камсамолец» у рэпартажы Сергея Мисурагіна. Кожны год віцебскія ватэрпалісты праводзяць некалькі буйных спаборніцтваў, як для самых юных спартсменаў, так і ўжо сталых ватэрпалістаў. Турнір памяці Віталя Забабурына падводзіць вынік работы трэнераў і іх падапечных. На гэты раз спартыўны форум сабраў старых знаёмых. Каманды з Масквы, Санкт-Петербурга, Кішынёва, якім супрацьстаяць выхаванцы спартыўных школ Мінска, Гомеля, Магілёва і Віцебска. Канкурэнцыя на турніры вельмі шчыльная. Растрэніраванай камандзе тут няма чаго рабіць. Наадварот, паядынкі з моцнымі сапернікамі даюць магчымасць прибавлять о особистом майстерстве. У нас есть первенство России, там мы обязаны что-то, а здесь мы ничего не обязаны. Здесь мы можем что-то тренировать, отлаживать процесс. Поэтому, хотелось бы победить тоже. Гаспадары некалькі разоў выйгравалі гэты старт, ведаюць, як складана дастаюцца перамогі, а таму, каб утрымацца на п'едэстале, і рыхтуюцца кожны год сур'ёзна. Мы перед этим выступали на международном турнире в Гомеле, очень хорошо выступили, 3-е место. И вот сейчас боремся, постараемся попасть в тройку. Все для этого есть, все условия, все создано для нас. Стараемся победить, и у нас сейчас немножко не получается, но мы будем бороться и пытаться занять 1-е место. Каб нікога не пакрыўдзіць, арганізатары праводзяць турнір па кругавой сістэме. Кожная каманда правядзе 7 паядынкаў. На старце турніру лідарства захапілі каманды Санкт-Петербурга і Кішынёва. Імёны прызёраў і пераможцаў стануць вядомымі ў пятніцу 8 снежня. А праз 10 дзён прыйдзе чарга дарослых ватэрпалістаў паказаць сваё майстэрства. Зборная каманда Віцебскай вобласці выступіць на Кубку Беларусі, які пройдзе ў Мінску. Сергей Мисурагін, Ян Пшэльнікаў, навіны Віцебск. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вами развітваюся. 26 снежня лядовы палац, брэменскія музыкі. Навагодняе свята для ўсёй сям'і з героямі любімай казкі. Інфалінія 8029 712 11 11. Далей паведамленні сіноптыкаў, партнёр прагнозу надвор'я газета «Віцбічы». Я люблю свою работу, своих друзей, свою семью, и мне нравится, что любимая газета «Витбичи» всегда пишет о самом главном. «Витбичи» для меня и для тебя. Подпишись сегодня.
У бліжэйшыя суткі па вобласці будзе воблачна. На большай частцы тэрыторыі ападкі, мокры снег і дождж. Месцамі слабы туман і галалёд. На асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер паўднёва-заходні 5-10, парывы да 14 метраў у секунду. Тэмпература паветра ноччу 0-5, днём ад 0 до 5 градусаў цяпла. У Віцебску будзе воблачна, мокры снег, дождж, слабы туман і галалёд. На асобных участках дарог галалёдзіца. Тэмпература паветра ўначы -2-4, днём 0+2.